У 2013 годзе быў узяты курс на цеснае супрацоўніцтва паміж Кітаем і Беларусью. Важным звяном у дыялогу дзвюх краін з'яўляецца адукацыя. Звыш 350 дагавораў аб'ядноўвае беларускія і кітайскія установы адукацыі. Сяброўства Брэсцкага і Аньхойскага універсітэтаў пачалося ў 2017 з падпісання дамовы аб супрацоўніцтве. Ужо праз год бакі дамовіліся аб адкрыцці ўзаемных цэнтраў па вывучэнню культур абедзвюх краін. Намеснік міністра адукацыі Кітая Цянь Суэцзюнь асабіста пазнаёміўся з тым, як усё ўладкавана ў беларускім цэнтры. Наступны этап развіцця адносін стварэння інстытута Канфуцыя, дзе студэнты змогуць вывучаць кітайскую мову і нацыянальныя асаблівасці паднябеснай. Пагадненне бакі падпісалі прама ва ўніверсітэце. Адносіны паміж дзвюма краінамі залежаць ад разумення народаў. Разуменне пачынаецца з мовы. Таму мы арганізавалі ў Кітаі ўжо 8 цэнтраў па вывучэнні Беларусі, а таксама ў дзвюх кітайскіх універсітэтах адкрыты спецыяльнасці беларускай мовы. Мы падтрымліваем цікавасць да беларускай культуры. У вас вучацца 3200 нашых студэнтаў, а таксама мы спрыяем вывучэнню беларусамі кітайскага. Абмен студэнтамі, адукацыйныя паездкі, выкладчыцкая мабільнасць, вывучэнне кітайскай мовы. Няпоўны пералік аспектаў, якія закранулі на пасяджэнні ўдзельнікі камісіі па супрацоўніцтве на чале з міністрам адукацыі Беларусі Ігорам Карпенкам. Бакі абмеркавалі перспектывы далейшага збліжэння краін. Напярэдадні ў Мінску падпісалі пагадненне аб узаемным прызнанні дыпломаў і вучоных званняў. У Брэсце ж намесілі дарожную карту развіцця па іншых напрамках. Падрыхтоўка кадраў для Кітая ў галіне мастацтва, навучанне сінхронных перакладчыкаў, аздараўленне дзяцей з Беларусі і Кітая. Это была инициатива президента Республики Беларусь пригласить китайских детей. Затем было приглашение китайской стороны пригласить белорусских детей в Китай непосредственно. Такой проект реализовывался уже в прошлом году, на взаимный проект. В этом году он также будет реализован. В июле приедет группа китайских детей, порядка 200 человек. Они будут оздоравливаться в детском национальном образовательно-оздоровительном центре «Зубренок». И, соответственно, группа белорусских детей тоже поедет в Китай. Таксама бакі абмеркавалі мерапрыемствы, прысвечаныя году адукацыі Беларусі ў Кітаі. Наступнае пасяджэнне камісіі па супрацоўніцтве пройдзе ў 2020 годзе. Крысціна Пратасавіцкая, Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».